Анонсированный оборонный союз России и Белоруссии вызвал кое у кого смех. Мол, трудно себе даже представить, как белорусский генерал сможет отдавать приказы российским генералам и офицерам. Это все инсинуации. Конечно же сможет. Например, он сможет приказать, чтобы ему приказали, что приказывать. Я что-то не понимаю. Разве этот союз не значит, что гарант продался России? Nein, это означает, что Беларусь становится ближе к Европе. Почему вы так решили? Судите сами. В Европе начинаются распродажи, и в Беларуси сегодня объявили день скидок. Практически все можно купить на 50% дешевле. Это же угроза безопасности. Путин наверняка захочет воспользоваться днем скидок и купить гаранта. Вау! Получается, что гарант сегодня стоит дешевле? Вуаля! Так, может, давайте скинемся и сами его купим? А кто его будет содержать? Вы? Ему же еще пара резиденций понадобится, не считая Боинга за 150 миллионов. Но ведь иначе он сам продастся Путину и продаст всю страну. Этого нельзя допустить. Немедленно подключаем к этому делу наших агентов. Центр эксперту. Необходимо воспрепятствовать продаже Путину гаранта по дешевке. Повторяю, прикройте этот секонд-хенд. Центр эксперту. Эксперт центру. Задание сорвать сделку по продаже гаранта Путину отрывали. Переходим до выконания. Конец сувязі. Ух ты! Ты что, гаранта могут купить? И он что, продается? А ты что, не ведал? Яшчэ як. Тым больш сёння ж усеагульны дзень зніжак. Это ж просто ідэальная магчымасць. День снижек? Так может и мы займемся шопингом? Я тебе дам. А кто будет за стойкой стоять? А ну марш счинять карчму. Не хвалюйся, лячу. Вітаю, шановне господарство, і запрошаю усіх у нашу карчму Хрумкача, де вас ласкаво сустрену я, головний адміністратор Хрумкач, и наш самый головный менеджер по шопингу Даша Зялінская. От даўся табе той шопінг. Ты лепш думай, як выканаць заданне. А что тут думать? Может, Путин и не приедет на закупы гаранта? У яго ж проблем, як на собаку блох. Я сейчас всем это объявлю. Нет, позвольте уж лучше я. Но я же первый сказал. Нет, я первый. А вось і нашыя галоўныя канструктыўныя апазіцыянеры Улаховіч і Гайдукевіч. Звычайна яны сварацца, хто з іх больш апазіцыйны. Але ж зараз нешта іншае. Чрезвычайное происшествие. Неожиданное известие. Так, што здарылася? Непредвиденное дело. Прихожу я в вашу корчму. Представляете, прихожу я в корчму. Нет, Сергей, это я прихожу в корчму. И вижу, что у вас в корчме сидит сам Путин. Хочет купить по скидке нашего гаранта. Я должен срочно сообщить это всей вертикали. Нет, это я должен всех их обрадовать. Вось табе і не прыедзе Путин по закупы. О, дык может скажем, что у нас санитарный день? Позна. Вунь ён ужо сядзіць. Так что давядзецца мне ўзяць у гэтага кліента замову. Добрый день, что будете замаўляць? Только адразу папярэджваю, расійскія рублі мы не прымаем. А евразы принимаете? Даша, не бяры их. Якія яшчэ еўразы? Сама не ведаю. Ну вы даете. Гэта ж апошні піск еўразійскай інтэграцыі. У расійскай дзярждуме ўжо прыдумалі назву агульнай валюты Еўразійскага эканамічнага саюза. Дэпутаты прапанавалі назваць яе евразам. Евраз? Гэта часам не ад слова маразм. Трэба зазірнуць у наш жестачайшы Wi-Fi. Магчыма, тамтэйшыя юзеры ведаюць, ад якога слова гэтая назва. Скованные одним евразом, связанные одним маразмом. Название отличное. Только еще монетки нужны. Евразейки. От заживем. Плеснуть чернила в лейку. 3 евразейки. Прилипла зараза. Готовь 2 евраза. 4 евраза. Колеса для ВАЗа. Рабочему МАЗа в день 3 евраза. Директору МАЗа в час 3 евраза. Я за. Только на единичке должен быть нарисован писец. И красиво, и со смыслом. Учитывая большой личный вклад в это дело Назарбаева, Лукашенко и Путина,
Предлагаю назвать эту совместную деньгу назалупой. Чулі? Вокс популі, глас народа. Вот што яны думаюць пра перспектывы вашага Евразу. Ну что вы, Евраз – это очень серьезная финансовая инициатива русского мира. Это поняли даже наши партнеры из зарубежной эстрады. Вот, к примеру, песня, посвященная проблемам евразийского единства. Братья, я знаю, что нам надо. Только смех над валютой гарантирует народам единство. Братва! Я отвечаю за базар. Осталось только придумать смешное название для денег. Предлагали Гондурас, Дикобраз, Адидас. Но выбор пал на Евраз. Еще была АТАС, Путинас, но все равно самое смешное Евраз. Так что поздравляю. Теперь у нас есть шанс всем вместе по-братски поржать над новой единой валютой – евразями. Проспевал Владимир Путин с допомогой гурта Creedence Clearwater Revival. Владимир Владимирович, у меня серьезные финансовые сложности. На вас вся надежда. Чем я могу помочь, господин Кобяков? Вы же знаете, несмотря на многовековое братство наших народов, с финансами сейчас туговато. Так я же предлагаю выгодную сделку. Купите у меня гаранта. Не пожалеете. Тише, господин Кобяков. Я так понимаю, там сидят люди гаранта. Вдруг они вас услышат? Так это же и хорошо, если услышат. Я же выполняю инструкции самого гаранта. У него же сейчас новые запросы. Гарант в очередной раз перетрахал правительство, потребовав от министров придерживаться новых норм. Желающие работать в правительстве должны доказать мне свою состоятельность. Ух ты, Даша, что гарант меў на увазе? Колькі Кобякову патрэбна грошай, каб давесці гаранту сваю састаятельнасць? А вось давай запытаем про тое, што меў на увазе гарант у нашага аналітыка з Драздоў Драздаката. Яго аналізам заўжды характэрная шырыня і глыбіня. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Гэй, урадавы вяльможа, не хавай сваю заможнасць. Хто бярэ адкаты, хабар, той гаранту лепшы сябар. Мяу! Зразумеў, не дурань, пачынаю аналізаваць канструктыўна. Обязан министр быть богат, а если лишен состояния, пускай ему скажет гарант: давай, нищеброд, до свидания. Ну и як, Андрей Владимирович, здолели продать гаранта, ці пакуль што не атрымалася? Как же, продаж тут. Как всегда, мешают конкуренты. И кто ваш конкурент? А вон, видите? Приперся этот классик и сломал, гад, весь мой маркетинг. Владимир Владимирович, не корысти ради, купите гаранта. Я должен выполнить требование перевести всех писателей на самоокупаемость. То есть вы его продадите для самоокупаемости? Как это по-белорусски? Жах! Вы абсолютно правы. Это чистый ужас. Продавать гаранта из-за макулатуры. Но мне же действительно нужны деньги для дела. Я ведь пишу новый роман «Тайны Дроздовского кабинета». Ух ты! Хе-хе! Усе чиновники намагаются утюхать гаранта в авану. Кто последний? Апошні куды? Гаранта продавать. Ага, апошні ў тым канцы чаргі. Хадземце, я вам зараз покажу. Дарэчы, а чаму гэта раптам старшыня Нацбанку таксама вырашыў пазбавіцца гаранта? Нацбанку нужна подушка безопасности, а гарант дал приказ запустить в оборот фальшивые деньги. У якім сэнсе фальшивыя? А вы не чулі? 7 год у сховішчах Нацбанку пыляцца новыя грошы. На іх стаіць факсімільны подпіс былога старшыні Нацбанку Пятра Пракаповіча, таго самага, які нічога не памятае.
Дык вось, апроч подпісу пенсіянера-склеротыка, на купюрах вартасцю 50 рублёў будзе арфаграфічная памылка. 50 рублёў, а не 50. Такім чынам, беларусы атрымаюць купюры з арфаграфічнай памылкай і подпісам пенсіянера-склеротыка. Ну, вообще-то, ничего страшного. Деньги не пахнут, и диктанты по ним не писать. Ну, сябры паэтычнага гурта «Трубадуры» так не лічаць. Что с курсом, вопросили вы? На что я вам ответил просто. Пока стабилен бакс, увы. Стабилен, сволочь, в смысле роста. Стабилен курс и у рубля. Стабилен он в своем падении. И здесь уместна рифма «б***». Таков конец стихотворения. Извините, товарищ Макей, но я первый, а вас тут не стояло. Неправда, господин главный сенатор. Я еще с ночи занимал. Даша, тебе не падаецца, что час умешаться? Маешь рацию. Крый Божа, пачнецца бойка. Алло, милиция! Ёсць подозрение, что у карчме у Крумкача закладзеная крылатая ракета. Не выключена, что гэтая акция супраць таго, что на борце прэзідэнцкага Боинга дасюль не пабудаваны хоккейны палац. Жах, что ты верзеш? Якая крылатая ракета? Кто ў гэта поверыць? Яшчэ як поверыць? Крылатыя ж ракеты – гэта нашая новая эканамічная рэчаіснасць. Як кажа вядомы беларускі эканаміст Леонид Заіка, дэнамінацыя пры Лукашэнку – гэта як крылатая ракета ў руках папуасаў. Ух ты, нічога сабе. А ў Европе пра гэта ведаюць? Думаю, ведаюць. Макей жа ж, пэўна, іх ужо даўно папярэдзіў. Господа, мой долг, как дипломата, уведомить вас о том, что мы обладаем крылатой ракетой «Деноминация». И что вы хотите? Отмену всех санкций навсегда. Иначе шарахнем этой самой деноминацией по Евросоюзу. Шарахнем по ЕС деноминации? Нет, все-таки не зря многие хотят, чтобы Великобритания вышла из состава Евросоюза. Спокой, пан, не бойся. Гарант просто блефует. Почему вы так думаете? Потому что деноминация может быть ракетой только в руках у папуаса, а белорусское руководство еще до них не доросло. Explain, please. Объясните. Проще, то просто. Папуас принимает за настоящие деньги стеклянные бусы. Это уже хоть какой-то, но прогресс. А белорусские чиновники все еще считают настоящими деньгами зайчики. Поверьте, им до папуасов еще расти и расти. Ну что, як ты лічыш, наши силовики поверили информации про крылатую ракету? Зараз доведаемся. Всем, срочно покинуть помещение. Есть информация, что в корчму отморозки подложили крылатую ракету. Ну что, все вышли? Усе, кроме чекистов. А им, что, отдельное приглашение надо? Яны просто у прибиральни. Традиционно занимаются зливом информации. Дед, дед, ты слышишь? Там вроде эвакуация из-за папуасов. Слышу. Но надо же завершить слив информации. Тогда сливай быстрее. А вот свежая информация. Скоро белорусские арбузы на прилавках станут привычным делом. Но при этом ученые предупреждают, что арбузы вряд ли станут так же популярны в Беларуси, как картофель. Все от несознательности белорусского электората. Ух ты! Тогда и я солью. Так что, теперь тех, кто не станет есть арбузы, будут сажать? А я про что? А мы с тобой будем первыми, кто раскроет заговор отморозков, не желающих есть арбузы. И кто это будет? Ясно кто. Птица за прилавком. Где ты видел, чтобы вороны ели арбузы? Ладно, заканчивай слив информации и пошли. Обрадуем гаранта. Ну ты, дед, даешь. Школа! Ну все, Даша, ура! Усіх эвакуировали. Продаж гаранта Путину сорваны. Сорваны, однако, ненадолго. Хутко все вернутся. Куды яны вернутся? Путин же так само утек.
Уцекчы ўцёк, але неяк гібрыдненька. Не інакш хутка вернецца. Так што на ўсялякі выпадак давай параімся з цэнтрам. Эксперт цэнтру. Высветлілася, што ў продажы гаранта Пуціну зацікаўленая ўся вертыкаль. Што рабіць? God damn it! Ситуация критическая. Кто бы сомневался. Вертикальщики продадут гаранта при первой же возможности. Может быть, пустить слух, что гарант с дефектом? Тогда Путин откажется его покупать. Это не поможет. Всем и так известно, что он с дефектом. Путин поэтому и хочет его купить. Нормальные ему не нужны. Тогда продажу гаранта нужно сделать прозрачной. Путин не любит прозрачных сделок. Oui, bonne idée. Надо организовать аукцион и выставить там лот право на продажу гаранта. Натюрлих. Кто выиграет, тот и будет его продавать. И кто же выиграет этот лот? Это будет наш агент в зале. Пускай поднимает ставки как можно выше. Great! I inform наших агентов. Центр эксперту. Необходимо срочно провести аукцион на право продажи гаранта и выиграть его. Провести аукцион? Гэта як? Вельмі проста. Арганізуем аукцыённы дом кромкачы птушаняты. Ух ты, значит, я буду працаваць под прыкрыццём удзельніка аукцыёну? Дакладна. Сядзіш у зале і чакаеш нашага лота. Пасля даеш самы высокі кошт і перамагаеш. У выніку права на продаж гаранта достанецца нам, і Путін не зможа яго купіць. А раптам нас расколяць? Спакойна. Аукцыён жа буду весці я. І для канспірацыі не буду адразу выстаўляць лот на права прадаваць гаранта. Для пачатку выстаўлю, напрыклад, беларускую мадэль стабільнасці. Ды каму яна патрэбная, нашая стабільнасць? У тым жа і справа, што нікому. Вось паслухай Уладзіміра Халіпа. Ён добра ведае, што значыць нашая хвалёная стабільнасць і колькі яна насамрэч каштуе. Гэта адна з формаў жабрацтва. Калі нічога няма ў чалавека, тады ў яго ёсць стабільнасць. Вось ён такі бедны, такі няшчасны, і гэта ў яго доўжыцца стабільна. Калі чалавеку няма чаго рабіць у краіне, калі яго нікуды не пускаюць, калі яму нічога не даюць, калі для яго перакрытыя ўсе шляхі, нягледзячы на тое, што ён высокаадукаваны, што ў яго выдатная прафесія, тады яму нагадваюць, што затое ў яго ўсё стабільна. Ну і сапраўды, нічога ж не мяняецца. Гэта ж такой здабытак, што трэба берагчы і выказваць увесь час удзячнасць тым, хто гэта арганізаваў. А правадыры нічога не могуць людзям даць, нічога. Таму што правадыроў у цывілізаваных народаў не бывае. Бываюць толькі, у папуасаў, там, скажам, ці ў якой-небудзь закінутай афрыканскай правінцыі. Там сапраўды ёсць правадыр, на яго ўся надзея. Як ён скажа, так і будзе. Калі ён пашле кудысьці, значыць, там ёсць звер, можна злавіць, пад'есці там і ўсё такое іншае. А у цывілізаваных людзей гэтага не бывае. Як гэта можа быць чалавек з правадыром? Як гэта чалавек можа ў што-небудзь верыць у нейкага чалавека настолькі, што ўсё яму аддае свабоду, права свайго выбара, будучыню сваіх дзяцей і ўсё іншае. І чалавеку абы-якому, узятага ніадкуль. Толькі нахабнаму, таму што ён прабіўся сюды. Іншыя не маглі, таму што было непрыстойна займацца такімі рэчамі. А гэты рашыўся, прабіўся. І вось ён тады свайму электарату, сваім падначаленым дае стабільнасць. Чалавек з калгасу ніколі нічым не кіраваў, нічога не разумее ў тым, што такое гаспадарка, што такое эканоміка, што такое увогуле працаваць на нейкай высокай пасадзе. Чалавек, які адкрыў усе свае дзікія якасці, крычыць на людзей, зневажае, кідае ў турмы, садзіць ні ў чым не вінаватых людзей на доўгія тэрміны за краты. І гэта ўсё нармальна. І гэта тое, што мы так доўга шукалі. Гэта выбар беларускага народа.
Ну, я разумею, што бываюць пацямненні, так сказать, нейкія. Можа, там штосьці на сонцы здарылася, можа, у атмасферы, можа, яшчэ што-небудзь. І нейкія зрухі з псіхікай. Але ж гэта бывае на нейкі час. На кароткі час. А чаму у нас гэта зацягнулася так доўга? Можа, пора ўжо надышла выключыць тэлевізор, уключыць мазгі і падумаць над тым, што будзе заўтра. Не трэба верыць у правадыроў. Трэба верыць толькі ў сябе, толькі ў свае сілы, толькі ў свой народ, толькі ў яго моц, толькі ў тое, што рабілі бацькі, толькі ў тое, што было разумнае зроблена нашымі папярэднікамі. А калі мы пачынаем верыць словам чыноўніка, якога абавязкова трэба мяняць праз пэўны тэрмін, то гэта ўжо канец. Тады пачынаецца стабільнасць. І вось як бы нам зноў не аказацца ў гэтай стабільнасці. Таму што стабільнасць – гэта такая раслінка, яна расце, а потым узнікае яе кветка. Цудоўная кветка. І гэтая кветка кладзецца на труну таго, хто спадзяваўся, што гэтая стабільнасць і ёсць кветка шчасця, тая папараць кветка, якую мы нарэшце знойдзем. Нічога гэтага не будзе. На вялікі жаль, уся тая ж праблема адвечная стаіць перад беларусамі. Узяцца за свой розум. Не трэба правадыроў. Павінен быць звычайны чыноўнік, якога можна змяніць праз пэўны вызначаны законам тэрмін. Калі гэтага не будзе нічога. У нас пакуль што нічога няма. І пакуль што нічога не будзе. Што будзе заўтра, трэба разам думаць над гэтым, над усім і нешта рабіць. Шаноўнае гаспадарства, увага! Пачынаем гандаль. Наш першы лот – беларуская стабільнасць. Хто дасць за яе нейкую цану? Паўтараю, гаспадарства, цудоўная беларуская стабільнасць. Ну, хоть кто-нибудь, хоть что-нибудь. Гандлюемся, гаспадарства, гандлюемся. Ух ты, Даша, усё, як ты сказала. Жадаючых набываць нашу стабільнасць няма. Што ты тут робіш? Ляці хутчэй у залю. Дык што, жадаючых набываць стабільнасць няма? Тады раз, два, тры, беларуская стабільнасць здымаецца з продажы. Наступны наш лот – права на продаж гаранта Пуціну. Хто дасць першую цану? 1 коттедж в Дроздах. 1 коттедж у Дроздах – раз. 2 коттеджа в Дроздах. 2 коттеджа у Дроздах – раз. 3 коттеджа в Дроздах. 3 коттеджа у Дроздах – раз. 3 коттеджа у Дроздах – 2. Хто больш? 3 коттеджа у Дроздах. 50 коттеджаў. І ўсе у загніваючай Еўропе на варожым лазурным беразе. Невядомая птушка, 50 коттеджаў раз, 50 коттеджаў 2, 50 коттеджаў... Остановите мероприятие! Вот эта самая птица! Которая? Та самая, которая выиграла лот. Право продать вас Путину. Эта вражеская птица не хочет кушать арбузы. Да отстаньте от меня со своими арбузами! Что значит право меня продать? Как он до бешенства посмел? Даша, мне капец. Спокойно. Не хвалюйтеся. Ніхто яшчэ нічога не выйграў. Я ж не опустила молоток. І ёсць яшчэ жадаючыя прадаваць гаранта? Конечно, есть. Я хочу. 1, 2, 3, продано. Теперь я сам себя продам. И поверьте, не продешевлю, даже несмотря на день скидок. Ну вот, Шура, я вижу, что до вас наконец-то дошло, что мухи отдельно, а котлеты отдельно. Так жичишь захочешь, и что не так, раскарачишься. Мне кредиты МВФ не хочет выдавать, где разжиться бы валюты поскорей. Не хочу я, но придется, видно, начинать распродажу моей собственности всей. Покупайте, продаем нафтан, чтобы не был пуст карман. Отрицательный бюджет, но совершенно денег нет. Расплатись, Володя, карточкой своей. Но
у тебя же триллионы там рублей. Не жмись, мы ж в одном окопе. Все продается, распродается, чтоб не настала нищета. Все продается, распродается, а то капец в кармане пустота. Вперед, Володя, чего ты жмешься? Давай ты нас озолотишь. Все по дешевке распродается, чтоб посетить могла Ермошина Париж. Увидеть Париж и оборзеть. Чтоб весь мир был Александр персонально мой, я политиков в Европе покупал. Но откуда ни возьмись, возник вопрос с тобой. Я напомню, Саша, ты же мой вассал. Неужели, Саша, ты забыл? Я ж давно тебя купил. Раз забыл, тебя сейчас приобретаю еще раз. Будешь собственностью, Саша, ты моей. Да, будешь собственностью, Саша, ты моей. И перестань дергаться. Ты сколько стоишь? Большие деньги, а по дешевке никогда. Ну соглашайся, ну наклоняйся. Это не больно, это ерунда. Сначала деньги. Ну что же, Саша, ты цену мне не говоришь. Ты сколько стоишь? Я стою много, и за бесплатно ты меня не наклонишь. Ты правда честный? Я не подкупный, я не продамся никогда. Ха-ха, ты суверенный? Да, автономный. Ну ладно, Саша, это ерунда. Нет, я не сдамся, я не отдамся. И ты меня не охмуришь. Без денег, Вова, я не продамся. И по дешевке ты меня не наклонишь. Ты самый честный. Я не подкупный. Ты не продашься никогда. Я суверенный, я автономный. Ну это, Саша, просто ерунда. Нет, я не сдамся, я не отдамся. И ты меня не обольстишь. Без денег, Вова, я не продамся. И по дешевке ты меня не наклонишь. Но небольшую скидку сделать можем. Только для тебя, Вован. Congratulations! Гарант все еще не продался Путину. Он торгуется, и кажется, это надолго. Вундербар. Кстати, скидки еще действуют, так что предлагаю срочно послать за шампанским. Рано пить шампанское. Вы разве не слышали, что Зимбабве и Беларусь подписали соглашение о создании совместного предприятия по добыче золота? Вы хотите сказать, что Гарант проник в Африку? Это ужас! Он же понастроит там ледовых дворцов! God damn it! Надо спасать Африку! Передаю задание агентам. Центр эксперту. Центр эксперту. Гэтага не можа быць. Гэтага не можа быць. Што здарылася? Гарант пачынае здабываць золата ў Афрыцы. І што тут жудаснага? Можа, кожны хлопчык у краіне будзе мець залаты пісталет, як Коля. А ты што, яшчэ не зразумеў? Паколькі Гарант пачаў займацца золатам, то хутка золата не стане і абрынецца ўся мировая эканоміка. Гэта ж глобальны фінансавы крах. Жах, трэба нешта рабіць. Вядома, трэба. Але давай зоймемся гэтым у наступным выпуску. А пакуль што развітваемся. Крумкач з вами. Течет речечка по пустынюшке, моет золотишко.